У музея рэдкай кнігі абласной бібліятэкі імя Леніна адкрылася выстава пад назвай «Рукой аўтара» у экспазіцыі выданні 19-га пачатку 20-га стагоддзя. Каштоўнасці гэтых кніг у тым, што яны ўтрымліваюць у сабе факсімілі, рукапісаў і малюнкаў, зробленых аўтарамі. Факсімілі – гэта дакладнае ўзнаўленне рукапісу, дакумента ці подпісу. Копіі рукапісных тэкстаў друкавалі і раней, праўда, гэта быў складаны працэс. У 19-м стагоддзі з развіццём фатаграфіі стала прасцей, аднак усё роўна кнігі з факсімілі каштавалі нятанна, і дазволіць іх сабе мог не кожны. Книга, украшенная записью, факсимиле записью автора, это поистине богатейший экземпляр, который являлся гордостью книжной коллекции каждого владельца. У наш час такие раритеты каштоўныя яшчэ и тем, что дают магчимость ближе познакомиться с классиками сусветной литературы. Вядома ж, что почерк адлюстровывая характер человека. У экспозиции книги с коллекции князёў Паскевичаў и фондаў библиотеки.